Янка Купала. А хто там ідзе? А хто там ідзе? А хто там ідзе? У агромністай такой грамадзе? Беларусы. А што яны нясуць? На худых плячах, на руках у крыві, на нагах у лаптях. Сваю крыўду. А куды ж нясуць гэту крыўду ўсю? А куды ж нясуць на паказ сваю? На свет цэлы. А хто гэта іх не 1 мільён крыўду несці наўчыў, разбудзіў іх сон? Бяда, гора. А чаго ж, чаго захацелася ім, пагарджаным век, ім сляпым, глухім? Людзьмі звацца.